Вам заўсёды не хапае месца ў хаце? Вам хочацца мець шмат вялізных пакояў, але дужа вялікія хаты ці замкі не падабаюцца? Тады гэтая хата спецыяльна для вас. Я даўно хацеў пабудаваць нейкую хату, якая звонку будзе выглядаць даволі маленькай, а ўнутры мець вялікую колькасць розных пакояў. І мне здаецца, што зараз гэта ў мяне атрымалася. Справа ў чым? Калі вы будуеце дом з 2 ці больш паверхамі, то шмат месца займае прыгожая лесвіца. І вы можаце ці зрабіць не вельмі прыгожую лесвіцу ў адзін блок, ці зрабіць яе прыгожай, а потым плакаць аб тым, што не хапае месца. Але што зрабіў я? Я пабудаваў ззаду спецыяльнае месца пад лесвіцу і тым самым атрымаў месца на першым паверсе. У гэтай хаце ёсць ажно 6 пакояў, некаторыя з якіх нядрэнных такіх памераў. Таксама на гарышчы ёсць склад, ды такі вялікі, што заблудзіцца там даволі проста. З маім варыянтам інтэр'еру ў гэтай хаце можа жыць каля 11 гульцоў. Пры такім памеры гэты вынік зусім добры. Хату я будаваў з цёмных парод драўніны ды цёмнага камення. Дзесьці ў яловым ці цёмна-дубовым лесе выглядаць яна будзе дарэчы. А цяпер, як і заўсёды, я пакажу таймлапс з будаўніцтвам.